Беларусы цалкам забяспечваюць сябе гуркамі і таматамі ў сезон. Але ў міжсезонне вырошчваць у цяпліцах дорага. Таннейшая для спажыўца завезеная ў Беларусь гародніна. Пакуль сябры Лукашэнкі Дзмітрый Цяцерын не збудаваў каля Менску абяцаных энергаашчадных кітайскіх цяпліцаў, надалей імпартуем. Высветлілася, што не толькі з цёплай Турэччыны і сярэдняй Азіі. Беларусь цяпер галоўная пакупніца расійскіх свежых агуркоў, а таксама таматаў у выглядзе кетчупу. Себестоимость огурцов, помидор отличается именно потому, что энергоресурсы в России дешевле. И плюс еще подход. В Беларуси это все равно крупные предприятия государственные. Это те же самые колхозы, которые были и раньше. А в России, как и в Польше, это частник работает. Вроде бы союзное государство, да, но в этом союзном государстве у одних есть, у других нету. Беларусь ператварылася з экспарцёра свініны ў перапрацоўчы цэх для расійскага мяса. Праз афрыканскую чуму пагалоўе свіней імкліва скарачаецца. Каб каўбаса на паліцах не зрабілася залатой, а мясакамбінаты былі загружаныя працай, улады дазваляюць бязмытны імпарт свініны. Дзяржава працягвае пампаваць грошы ў падтрыманне сельскай гаспадаркі. Летась з бюджэту вылучылі каля 8 мільярдаў рублёў у выглядзе датацыяў ды ільготных крэдытаў. Плюс добраахвотна прымусовая шэфская дапамога. Таких промышленных предприятий у нас хватает. Они бы уже это закончили. Лукашенко таксама прапанаваў адсунуць менскіх чыноўнікаў ад размеркавання грошай на сяле. Дырэктары гаспадарак пад наглядам мясцовых уладаў будуць самыя вырашаць, куды траціць дзяржаўныя грошы. Здавалася б, больш свабоды, але пакуль грошы не ў руках прыватніка, іх не будуць выкарыстоўваць празрыста, кажа эксперт і згадвае жывы прыклад. В милицию надо было машину купить, а в бюджете денег не было. И вот заставили колхоз купить машину, семерку, в то время 20 лет назад было, «Жигули», передать ее РОВД, милиции, а за это ему дали бюджетных денег на топливо в 2 раза больше, чем надо. То есть, по большому счету, просто колхоз подарил милиции машину, а ему дали бюджетные деньги на топливо. Гандлёвы баланс аграпрамысловага комплексу Беларусі, аднак, заўсёды прыбытковы. Галоўным чынам за кошт экспарту птушкі, ялавічыны і малака, ну і гіганцкіх датацыяў. Агулам жа ў эканоміцы сальда вонкавага гандлю таварамі летась зноў было адмоўнае. Прадалі на 212 мільёнаў долараў менш, чымся набылі. Асноўныя грошы з'ядае менавіта расійскі імпарт. На гэтым тыдні эканоміка рэжыму паўстала перад новым выклікам. Вайна на Блізкім Усходзе і часовыя абмежаванні ў пастаўках нафты з Ірану выклікалі глобальную паніку. Інвестары набываюць долары як самую надзейную валюту. Долар расце, беларускі рубель спаўзае ўніз. Зніжае курс таксама палітыка Минфину России. Минфин приостановил продавать иностранную валюту в рамках бюджетного правила. Поэтому и мы видим динамику снижения курса российского рубля, ну, соответственно, белорусского рубля. Причем, если посмотреть вот за неделю, да, там, с пятницы по пятницу, то примерно вот именно процент девальвации, да, и российского рубля по отношению к доллару, и белорусского рубля по отношению к доллару, они вот примерно на одинаковом уровне, где-то 2,5%. Расійская валюта ў сярэднетэрміновай перспектыве можа ўзмацніцца, бо цэны на нафту вырастуць. Адпаведна, павялічацца даходы ад нафтагазу, а беларускія НПЗ стануць прадаваць нафтапрадукты за вышэйшыя цэны. Для звычайнага беларуса гэта дрэнная навіна. Скорее всего, через какой-то определенный период времени возможно, да, подорожание и бензина в Беларуси, но, скорее всего, мы увидим такую же ситуацию, как это было в 2022 году, когда власти просто периодически на несколько копеек повышали цену бензина. Вайна на Блізкім Усходзе паўплывае і на цэны імпартных тавараў ды харчоў. Тыя ж сезонныя агуркі і таматы з улікам даражэйшай лагістыкі прыбавяць у цане. Юлія Цельпук, Белсат. А вось з гэтым апошнім тэзісам наш наступны госць акурат згодны. А з чым не згодны? З нашага сюжэта пытаемся мы у гаспадара Александра Кныровича, вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце, які ўжо ў нашай студыі. Вітаем. Добрый вечер. Пачнем, можа дадаць так, з чым згодны, з чым не згодны у гэтым сюжэце, ваша экспертыза. Ну, вы ведаеце, канешне, той крызіс, які развязаў Трамп у
завязал Трамп на Близком Усходе, конечно, уплывае на цену на нафту, есть розныя прогнозы, и мы в атмосфере казали, что вельмі істотна сачыць за тым, што адбудзецца да 20 сакавіка ці пасля яго. Але наўпростага такого уплыву на кошты ў Беларусі, канешне, няма. Но няма такім хуткім тэрміне. Чаму няма? Таму што я нагадаю нашим гледачам аб тым, што прыкладна год таму ў Беларусі падняліся цэны на паліва адразу на 16%, што ніяк не было звязана з коштам нафты. Гэта было рашэнне Лукашэнкі, рашэнне ўраду. Таму ў Беларусі кошт бензіна гэта выключна рашэнне ўрада, і гэта не секрет, напрыклад, тое, што Расія прадавае дарожы для Беларусі нафту, потым кампенсуе частку гэтых выдаткаў, ну вось тое самае, ну, якасці амаль падаткаў у бюджэт Беларусі прыходзіць некалькі сот мільёнаў долараў. Таму тут более складаная сітуацыя. Я б не прагназаваў у такім кароткім часу нейкіх прыжкоў цэн менавіта на паліва ў Беларусі. Ну, для России рост цен на нафту – это абсолютный плюс, и тут это все погоджаемся, так? Ну, а для Беларуси гэта ж таксама тады атрымліваецца добрая навіна. Ну, ведаеце, как бы мы распавядалі аб гэтым свежай атмасферы. Ёсць два чынніка, два ўплыву. Першы ўплыў – гэта, канешне, добрая навіна, таму што ў Расіі больш грошай, і яна больш прад'яўляе попыт на беларускія тавары. Гэта зразумела. Але ёсць іншы ўплыў. Калі гэтая сітуацыя будзе, гэта становішча будзе падоўжвацца доўга, гэта будзе азначаць тое самае, што было у нас прыкладна ў 22-м годзе. Калі вось такая нестабільнасць на рынку нафты прывяла да рэзкага прыжка, і скачка, і гэта быў скачок сабекошце для беларускага імпарту, для таго, што мы купляем па імпарту. Я нагадаю, што Лукашенко недавно згадаў, што 54% толькі беларускія тавары на паліцах, а астатак гэта імпарт. І у камплектуючых у нас імпарт. І у нас, ведаеце, калі вы паглядзіце на, ведаеце, склад хлеба беларускага, вы там забачыце імпартныя складнікі. Таму вось у гэтым небяспека, што калі будзе доўга вайна, то будзе падвышэнне сабекошта менавіта імпарту. Доўга гэта тыдні ці месяцы? Ну, вы ведаеце, калі паглядзець на тое, што пішуць адмысловыя аналітыкі на рынке нафты, што запасы, якія ёсць назапашаныя, прыкладна на 2 тыдні. Гэта азначае тое самае 20 сакавіка, то бок Трамп павінен скончыць, ну, не тое, каб баявыя дзеянні, а такія знешнія. Іран не павінен атакаваць нейкія... Пратоку. Так, і плюс суседзяў. Так, і гэта павінна скончыцца до 20 сакавіка, тады мы абыдземся такімі вельмі малымі, ну, не тое, каб малымі, але зразумелымі рэсурсамі. Калі ж гэта падоўжыцца, то на рынку нафты будзе, ну, вельмі сур'ёзнае пытанне, вельмі сур'ёзны ціск, і магчыма тое, што Трамп разрешыў Расіі прадаваць, дазволіў Расіі прадаваць нафту, гэтага будзе вельмі і недастаткова. Шановне гаспадарства, і сапраўды гаспадар Александр анансаваў ужо так сваю атмасферу, она выйшла сёння раніцай, глядзіце на нашым YouTube, там вельмі шмат менавіта канкрэтных наступстваў вайны в Іране для Беларусі. Мы ж звяртаемся да пытання, якое не было асветлена ў гэтым выпуску. Вось вы сказалі, што 54%, так, у нас там у некаторых прадуктах нават хлеб з імпартных складнікаў складаецца. Затое сёння Александр Лукашенко наведаў Макбай, так, калісьці Макдональдс, і заявіў, што там ужо 96% это локалізавана ў Беларусі. То бок бюргеры, Макдональдс мы цалкам навучыліся рабіць. Ну і сёння прапаганда выдала вялікае шоу з этой нагоды. Як вось гэта вяжецца з той інфармацыяй, которая была на гэтым тыдні, што мы ўжо не толькі агуркі, таматы, макароны, нават свініну асноўныя покупники у России, так, то як это вот вяжется с той информацией, что мы не можем для себе продукты харчевания створить, але при этом для Макбая, для Макдональдса 96%. Ну, ведаеце, по кожнаму з вашых вот прыгаданых харчовых таваров ёсць асобная гісторыя, чаму ў Беларусі недастаткова іх, ну, выращивается, ну, так. прадукцыя іх недастаткова. Тепліцаў няма, цяпер не паспеў яшчэ пабудаваць. Ці, как бы, ці вось гэтае мяса са свіньмі у нас была праблема, і мы не аднавілі колькасць свіней, якая патрэбна для Беларусі. Што ж датычыцца Макбая, то тут вельмі проста. Калі працаваў Макдональдс, былі вельмі высокія патрабаванні па якасці. Были высокие потребования по якости, тому, например, белорусская бульба не подходила до, ну, некоторый час не подходила до Макдональдса. Перебью вас. Моя знакомая, которая сходили в Макбай, кажет, что
падобна на Макдональдс. Ну, слухайте, для спажыўца, напэўна, падобна, так? Але ёсць Ну, нормы так. сусветныя, і, ведаеце, ніводзін сусветны гігант не заінтарэсован, каб купляць даражэй. Калі можна купіць у Смалявічах, чаму купляць гэта ў Польшы? Але былі высокія патрабаванні па якасці, напэўна, яны сталі трохі меншыя. І, ну, я ведаю, што апошнім такім прадуктам былі гэтыя самыя булачкі для гэтых бургераў, якія купляліся ў замарожаным выглядзе за мяжой, а зараз яны ўжо вось могуць, ну, вялікае дасягненне. Але, ведаеце, вось з гэтым наведваннем Макбая і тое, што ён сказаў о том, што вот прыедуць амерыканцы, ты ім пакажы, вось, як мы тут можам. Ну, гэта ж цалкам скрадзенае прадпрыемства. Ну, то бок, ён пакажа, што ён скраў, і неяк з ім управляецца. Ну, маладзец, скажуць амерыканцы. Похлопает по плечу. Так, пропустили так мы это пытание, связанное с тем, что с сельско-белорусской господаркой, что продукт... Вы сказали, что разные причины. У свініны одни, у огурков іншие, у томатов, макаронов іншие причины. Так. Але при этом відавочна, что все больше мы продуктов купляем у России, все меньше для себе можем ствараць. У чым гэтая праблема? Ну и, адпаведна, мы ўсё менш конкурентныя за мяжой. Гэта вось мы прайграем сістэмна канкурэнцыю з нашымі прадуктамі харчавання унутры краіны і за мяжой. Ці гэта все-таки некія часовыя такія звязаныя, вот, можа, з той ізаляцыяй, ці з санкцыямі. Іншая справа, мы разумеем, што і санкцыі ізаляцыі могуць прыйсці ўжо в сістэмную некую гісторыю, так? Што мы ўжо будзем так далёка адставаць, напрыклад, ад суседзяў іншых. Ваше якое меркаванне? Ну, у нас ёсць адная сістэмная праблема. У нас дзяржаўная сельская гаспадарка. І з гэтага, ну, шмат якіх выводаў, шмат якіх высноў, і тое, што мы не можам, ну, ведаць тое, што мы апошнія, зноў згадаю, в апошняй атмасфере згадалі кошты, сённяшнія кошты на прадукты харчавання, высветлілася, што толькі 8% розніца паміж Польшай і Беларусі, а ёсць, напрыклад, яблыкі, якія А заробкі ў заробкі ў 2 разы, чыстымі ў 2 разы, і што вельмі цікава, ведаеце, тое, што ў Беларусі растуць заробкі, растуць у доларах, прапаганда кажа, у нас ніколі не было так добра, і гэта праўда, ніколі не было. 10% за мінулы год. 10% за мінулы год, але калі ты глядзіш на апытанку, колькі людзі выдаткоўваюць на харчаванне, то чамусьці за апошні квартал гэтая доля не паменшылася, а вырасла амаль на адсотак. То бок адначасова з заробкамі растуць і кошты ў доларах. Ну чаму яны растуць? Таму што вось ёсць такі долар, які зараз ёсць, Трамп вельмі стараецца, каб зрабіць его, але ёсць яшчэ, напрыклад, ведаеце, хуткі рост заробкаў, які ўплывае на сабе кошт. Ёсць, ну, тое, што Лукашенко кажа аб тым, што няма дысцыпліны, няма таго-сяго, ён з аднаго боку правы. Але чаму яго няма? Таму што, ну, прабачце, на вёскі вельмі малыя заробкі, і людзі працуюць не на сабе. І таму ён прыязджае на гэтую ферму, напэўна, узгадвалі ў сваіх праграмах, і знаходзіць там снег і лёд. Так. Ці вось гэтая гісторыя з новай ініцыятывай Лукашэнкі, каб датацыі сельскай гаспадарцы размяркоўваліся і кантраляваліся мясцовымі органамі ўлады. Мара мясцовых органаў улады, я ўжо бачу, як яны паціраюць рукі, там і так на адкатах увесь час, а тут такія аб'ёмы. Але вы падтрымалі ў сваёй праграме гэтае рашэнне? Конечно, я не згодны з тым, што гэта мара мясцовых органаў улады. То раскажыце нам. Зараз як гэта выглядае? Зараз ёсць Лукашенко, які кажа, вось сельская гаспадарка тебе 2 мільярда на паліва, на пасевную, вось тебе на ўгнаенне. І у гэтых людзей на месцах няма ніякай адказнасці. Таму што ўсё роўна дадуць грошы. А калі гэта будуць не нейкія, ведаеце, без аплаты паліва, ці нейкія там па зніжкам 3 разы сапраўдныя, нейкія такіх па коштах, якія, ну, не існуюць у свеце, так? А калі гэта будуць грошы, якія прыйшлі ў ісполком, і потым прыйшлі з ісполкома ў КАГАЗ, то, канешне, за німі прыйдзе КГК і пракуратура. Канешне, гэта будзе, выканкамы не будуць радыя таму, што ў іх ёсць грошы, якія яны павінны аддаць. Яны, наадварот, будуць усімі сіламі гаварыць не. Але, калі мы кажам галоўнае, то гэта вельмі добрая была бы ініцыятыва, ну, калі б я быў прэм'ерам, я б зрабіў менавіта так. Добра, трэба падтрымліваць сельскую гаспадарку, але не трэба падтрымліваць ее ільготнымі крэдытамі на мазы, бескаштоўным там палівам і ўсім астатнім. Калі ты хочаш пад кагосьці падтрымліваць, пенсіянеру, не ведаю каго, дай ім грошы. Дай ім грошы, няхай яны самі на месцах размяркоўваюць, што будзе. І калі адначасова нашы беларускія каўгасы стануць прыватнымі, то гэта будзе тая сістэма, якая працуе ў іншых краінах. І гэта будзе добра.
Я не верю, што гэта будзе зроблена. Ну так, але накірунак правільны. Накірунак Вы правільны, лічыце? конечно, конечно. Пытанне толькі так, ці гэта даб'ецца на якасці, на эфектыўнасці так беларускай сельскай гаспадарцы і ці на нашых паліцах будзе больш беларускіх тавараў. Давайте апошняе, каб ужо закрыць гэтую тэму з Іранам, калі ўсё падсумаваць. Вось для Беларусі нацыянальных нашых інтарэсаў, такіх стратэгічных для перспектывы нашай краіны. Аслабленне Тэгерана, ну яно ж нам павінна быць на руку, бо гэтае сяброўства, союзничества, так, з этой краінай, оно были таким, ну, токсичным, скажем так, у свеце. Як вы ацэньваеце вось Беларусь з гэтага канфлікту, яна з лепшым патэнцыялам ці горшым выйдзе? Ну, калі мы кажам все ж таки за Беларусь, не за рэжым, и не за некие краткотэрміновыя, а все ж таки за Беларусь, то, конечно, Иран токсичны. И я нагадаю, что ніводзін беларускі проект з Іраном не спрацаваў. Мы там збіраліся дабываць нафту, спынілі проект. Мы збіраліся будаваць, не ведаю для чаго, але старыя французскія мадэлі, якія называліся іранскія саманды, і таксама у нас нічога не атрымалася. Иран не патрэбен для беларускай эканоміцы ввогуле. І таму вось гэтыя палітычныя сувязі, яны токсичныя. Эканамічна ён для нас не значыць нічога, і Ізраіль значна больш важнейшы для Беларусі, чым Іран. Таму, ну, нехай мы будзем сябраваць з Ізраілем, чым з Іранам. Таму, ведаеце, вось, канешне, для будучыні гэта канешне, добра, но я бачу, як вы узгадывалі ў сюжэце, як Лукашенко вельмі так сціпла. Ён как бы кажа аб тым, што ну, неяк недобра атрымалася, што забілі Хамінеі, але ён не кажа імя Трампа,